Еўрарадыё.FM. Вітаю, шановныя слухачы і гледачы Еўрарадыё, і гэта сумесны стрым з Е-прамовай. Сёння з вамі ў студыі працуе журналіст Роман Протасевич, а таксама нашы госці са Светлагорску. Актывістка і праваабаронца Лена Маслюкова і эколог і хімік Вадзім Болбас. Прывітанне. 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 Да, ведаю пра гэтую сітуацыю з заводам і ведаю, што літаральна пару гадзін таму вы выйшлі з прыёма ў міністра прыродааховы. Падкажыце, што адбывалася, як прайшла сустрэча? Ну, увогуле сустрэча прайшла добра, але не ў тым фармаце, як бы нам хацелася. Таму што наша група, якая запісалася на прыём да міністра, складала з 5 чалавек. Але я так разумею, што пасля сумнага вопыту берасцейцаў, якія там правялі 5 гадзінаў з міністрам, міністр баіцца прымаць групамі. Таму ён нашу групу з 5 чалавек, якія даехалі, разбіў аж на 3 прыёму. Але тым не менш гэта не зашкодзіла нам данесці да міністэрства ўсе тыя прэтэнзіі, скажам, якія мы да іх маем, і распавесці пра ўсе тыя праблемы, якія сёння маюцца з заводам беленай цэлюлёзы. Ну, добра. І пра што ўсё ж такі ішла гаворка? То бок я ведаю, што вы доўгі час і спрабавалі і ўласныя замеры зрабіць, і нейкія факты, калі людзі сапраўды атручваліся ўсімі гэтымі выкідамі і гэтак далей. Пра што менавіта вы казалі міністру? Ну, у прынцыпе, па вялікаму рахунку мы распрацавалі 5 блокаў пытанняў. Адно з іх тычылася тэхналагічнага працэсу і парушэнняў. Другі блок тычыўся якраз такі несанкцыянаваных скідаў у раку Березіну і увогуле ў паветра. Трэці бок тычыўся непасрэдна вось праблемаў вёскі Якімова Слабада, якія, скажам так, людзі дыхаюць гэтым паветрам. І яны патрабавалі, каб ім паставілі стацыянарны пост, гідрамедцэнтр, каб улічваць гэтыя выкіды. Вось. Таксама вёўся блок пра тое, што міністэрства і яго структурныя падраздзяленні не даюць адказаў, прамых адказаў на прамыя канкрэтныя пытанні. Кшталту мы, напрыклад, зафіксавалі яшчэ ў кастрычніку мінулага года несанкцыянаваны скід у раку Березіну. Мы выклікалі ўсе службы, якія датычныя, кантрольныя да гэтай праблемы. Значит, при нас зрабіліся заборы пробаў, і мы чакаем да сённяшняга дня вынікаў. Нам не даюць адказу, разумееце? Мы звярнуліся нават у Генеральную пракуратуру з тым, што нам не даюць праўдзівых адказаў. То есть адказы ёсць, але фактычна яны не змястоўныя, таму што... Ну, то бок гэта такія адпіскі, так, адпіскі, абсалютна, так. Вось пра гэта мы распавялі міністру. Да таго ж, недаўна зусім быў выпадак, калі вельмі моцна смуродам накрыла весь горад Светлагорск, ну, то есть дыхаць было немагчыма. Людзі пачалі не толькі ўзбурацца, але і пісаць электронныя скаргі, то есть на электронныя звароты. І пасля ўжо людзі ў соцсетках абмяркоўвалі, што мы не можам зарэгістраваць свой зварот, не працуе кнопка. І калі я сёння сказала міністру... То бок яна працавала, а потым перастала працаваць, так. Вось. І міністр кажа, да не, такога быць не можа. Значит, запытваецца у, значит, этой асобы службовай, якая кіруе всёй гэтай справай. Она, не, можа, там гадзінку не працавала, але ж мы ўсё наладзілі, это ўсё тэхнічны збой. А міністр яшчэ сказаў, дзякуй Богу, скаргі паменшыліся. Я кажу, слухайце, калі у вас блакуецца сайт, дык дзе ж яны паменшыліся? Вот такая ситуация просто. Ну, агулам, якая была рэакцыя міністра? Ці, можа, ўсё ж такі нешта будзе адбывацца, пра нешта дамовіліся? Ведаеце што, мне падаецца, што міністр, канешне, будзе рэагаваць. І калі пішаш пісьмо і знаходзішся недзе там за 250 кіламетраў ад міністра, гэта адна справа. Іншая справа, калі мы сядзелі за сталом, вось так літаральна, як з вамі, і гледзячы яму ў вочы, казалі пра свае праблемы. І што ад гэтых праблемаў ніхто не схаваецца. То есть іх трэба вырашаць. Ён, канешне, абяцаў, ён сказаў, што там і прыбор яны закупілі, і што напрыканцы гэтага месяца ўжо будуць распрацаваныя ў іх методыкі вызначэння гэтых меркаптанаў, што яны будуць гэта ўсё вымяраць. Але паўстае пытанне, мы паставілі пытанне аб профпрыдатнасці тых службовых асобаў, якія даюць некваліфікаваныя адказы, пра тое, што як яна праходзіла праект дзяржаўную экспертызу, калі вы не ўлічылі гэта ўсё, што будуць гэтыя выкіды і не падрыхтаваліся фактычна да таго, што людзей будзеце атручваць. Вось, ну, в прынцыпе, я думаю, што міністр застаўся
ну, як бы так, крышачку разгубленым. Але больш за ўсё, я думаю, вось на маё меркаванне, што яго выбіла вось са стану раўнавагі, гэта тое, што адзін з нашых актывістаў, які пайшоў да яго на прыём першым, пранёс з сабой бутэль вады, якую мы набралі вось той сточнай канаве, яна такая брудная, з пенай, і прямо ў кабінеце на стол міністру гэтую бутэльку паставіў. Ну, уяўляеце сабе рэакцыю? Такі амаль перформанс атрымаўся. Так, канешне. Справа ў тым, што шкада, што, канешне, гэтага не пакажуць тыя журналісты, якія там знаходзіліся ў кабінеце і здымалі, я больш упэўнена, што не пакажуць. Гэта дзяржаўных медыя былі нейкія журналісты? Ну, канешне, так. Мабыць, свая служба, і там знаходзіўся таксама журналісты са Светлагорскіх навін, з нашай мясцовай газеткі, якая заўсёды піша праўду пра тое, што робіцца на заводзе, разумееце, да? Но сам факт таго, што ён паставіў гэтую бутэльку, я думаю, што служба бяспекі там была вельмі занепакоеная, таму што, як, такая вадкасць пранесеная ў кабінет. Пасля ўсіх нашых наведвальнікаў, усіх нашу групу завялі ў кабінет да начальніка службы бяспекі міністэрства, і мы знаходзіліся там, і нас па чарзе вывозілі на прыём да міністра. Карацей, каб не было нейкіх неспадзяваных момантаў. Так, пэўна, што так, да. Добра, ну, слухайце, давайте вось пачнем крыху з больш ранішняга часу. Што, уласна, адбываецца на гэтым заводзе, калі ён увогуле з'явіўся, і калі вось жыхары мясцовыя, там і Светлагорску, і гэтай вёскі Якімова Слабада, калі ўпершыню сталі адчуваць, што нешта не тое адбываецца? Ну, можа, спадар Вадзім крыху патлумачыць, што там адбываецца. Што нешта не тое адбываецца, дакладней будзе адбывацца. Мы адчулі пра паведамленні пра першыя грамадскія слуханні па гэтаму заводу. Паколькі я хімік прафесійны, у мяне стаж работы па 30 гадоў на хімвалакне Светлагорскім, на электрастанцыі Светлагорскай, і 2 разы я працаваў у экалагічнай інспекцыі, ствараў і кіраваў лабараторыі аналітычнага кантролю, то для мяне было зразумела, што калі цэлюлоза будзе варыцца сульфатным метадам, што там абавязкова будзе меркаптан. Што меркаптан будзе, мякка кажучы, вельмі кепска пахнуць, а прасцей кажучы, смярдзець. І вось у канцы 2017 года, калі пачаліся першыя пробныя пускі, якія рабілі кітайцы, гэты пах жудасны накрыў спачатку вёску Якімова Слабада, пасля накрыў і часткова горад Светлагорск. І людзі пачалі абурацца. Многіх людзей было пагаршэнне здароўя, у многіх людзей былі ваніты, кровацячэнне з носу, кружэнне ў галаве, і таксама. Паралельна назіраўся замор рыбы ў затоцы ракі Березіна. Чалавек, які гэта заўважыў, а рака тады была не замёрзшая, выплыў на сваёй лодцы, налавіў, як ён сам казаў, кілаграмаў 20 рыбы. І пасля гэту рыбу ён не мог нікуды дзець, яе ніхто не хацеў купляць, бо ведалі, што гэта за рыба, ад чаго. Людзі ў Якімовай Слабадзе пачалі абурацца гэтым, сабраліся адзін раз на мясцовай плошчы, сабраліся другі раз. Прыехалі туды карэспандэнты незалежных СМІ, ну, у прыватнасці карэспандэнты Белсата былі там. На другі збор быў я там сам, таксама былі карэспандэнты з Тутбая. І цікава было пачуць размовы людзей, што просты чалавек, жыхар Якімовай Слабады, кажа мне наступнае, што нас уратуе толькі прэзідэнт Украіны. Тады, калі Березіну забрудзяць так, што ў Кіеве ваду нельга будзе піць. Пазней мы даведаліся, нам чалавек з Украіны, якого мы запрасілі на сваю канферэнцыю, паведаміў, што кожны глыток вады, які п'юць, кожны 6-ы глыток вады, які п'юць кіяўляне, гэта вада ракі Березіны. Занепакоілася Украіна. То бок гэта прамая сувязь. Гэта наўпрост сувязь. Березіна цячэ ў Дняпро, а уся Украіна далей п'е ваду з Дняпра і да самага Чорнага мора. З вадой у тых стэпах праблемы. З артызіанскай вадой. Гэта. Конечно, занепакоіліся ўсе, конечно, падзялілі шум. Пачаўся шум, пачаліся абурэнні людзей, пачалася, і тады мы пачалі пісаць ва ўсе
инстанции письмы. У лютым 18 года выпрабавальны пуск быў спынены. Нас запросили на завод. Гэта быў першы у лютым 18. У лютым 18 спынілі. Пачаўся ён у лістападзе 17. І калі То бок завод яшчэ не працаваў, гэта былі толькі гэта былі спробы... пробныя пускі, якія праводзілі самі кітайскія спецыялісты, тыя, хто завод будаваў. Але беда ў тым, што ў указе кіраўніка дзяржавы пра будаўніцтва гэтага завода ёсць два радкі: дазволіць кітайскім будаўнікам будаваць, праводзіць будаўніцтва па нормах і правілах Кітайскай Народнай Рэспублікі з наступнай адаптацыяй да беларускага заканадаўства. На пачатку завод планавалі пусціцца ў 15-м годзе. Вось з 15 па канец 17 яны адаптавалі. Ну, вынікам адаптацыі добра на сваім, так бы мовіць, сваім нюхам адчулі і жыхары, які мы Слабады і Светлагорска. Ну, слухайце, я так разумею, што ўсё адно праблема нават не ў тым, як гэта там пахне ці смярдзіць. Бо наўпрост ад нейкага дрэннага паху нельга атрушвацца ці дрэнна сабе адчуваць. Ну, мой добры сябра, светлагорскі доктар, сказаў, што калі дрэнна пахне, гэта падсвядома у любога чалавека стварае стрэсавую сітуацыю. Чалавек пачынае турбавацца, падсвядома турбавацца за сваё здароўе, чаму ці не ўпадзе ён праз колькі хвілін у непрытомнасці. Так што ў любым выпадку гэта дрэнна. Нас запэўніваюць і кіраўніцтва завода, і кіраўніцтва канцэрна, што канцэнтрацыя меркаптана невялікая, не шкодзіць на здароўе. Мы спісаліся па інтэрнэту з далекаўсходнім расійскім медыцынскім універсітэтам, а яны праводзілі па гэтаму пытанню даследаванні. І яны выявілі, што ў іх такі завод працуе дзесьці 70-х гадоў у горадзе Амурску. І яны выявілі... Таксама цэлюлозны, таксама па тэхналогіі сульфатнай варкай. Добра, ну слухайце, вы кажаце меркаптана. Гэта што за рэчыва такое? Як чалавек недасведчаны, я думаю, што большасць не ведае. Я думаю, што выступаючы па радыё не трэба пісаць формулу. Гэта сераарганічнае злучэнне. Гэта метілмеркаптан, гэта CH3SO. Ну, калі гэта не пра што, гэта хімічнае рэчыва, якое, дарэчы, у вялікіх канцэнтрацыях прыводзіць да смерці. Фактычна, да, так, можа быць такое, калі чалавеку проста ён задыхаецца і ўсё, не можа дыхаць. Але вось даследчыкі Дальнеўсходняга універсітэта сцвярджаюць, што нават у маленькіх канцэнтрацыях пры наяўнасці дэфіцыта йоду, а гэта маецца ў Светлагорску, выклікае, і ў Беларусі, ў прынцыпе так, захворванне щитападобнай залозы, таксама на нервовую сістэму уплывае на страўнікавую сістэму арганізм, то бок гэта вельмі такое небяспечнае рэчыва насамрэч. Акрамя таго, там жа яшчэ адно небяспечнае рэчыва, гэта і хлор. І я на свой... Злучэнне хлора. Можаце верыць, можаце не верыць, але мы маніторым сітуацыю. Там на прадпрыемстве вырабляецца дыяксід хлора, якім адбелка, мабыць, адбываецца. Вось, і я уласна на свой нос гэта адчувала. Хлор, менавіта хлор. Слухайце, хлор же нават, калі я не памыляюся, выкарыстоўваўся нават як хімічная зброя падчас Першай сусветнай вайны. І зараз гэта адчуваюць на сабе жыхары. Гэта не заўсёды. Хлор, дарэчы, я унюхала толькі адзін раз за ўвесь час, калі мы моніторылі гэтую сітуацыю. Но мы прыехалі, якраз у іх там была аварія, мы відэа тады здымалі, вось гэтыя скіды былі, і пах хлора адчуваўся. Я зразумеў. Добра, зараз мы перарвемся на невялічкую паузу і працягнем літаральна праз пару хвілін. З вамі ў эфіры Роман Пратасевіч і актывісты са Светлагорска, якія змагаюцца з цэлюлозным заводам.
сплять і бачать люди, як горить старий балкон, а над тим балконом дим. Щось горить, напевно, з ним. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі. Па дарогах 5 абласцей з беларускіх 6 абласцей пройдзе ваенная тэхніка. Гэта адбудзецца 6 лютага па аўтадарогах Брэсцкай, Віцебскай, Гродзенскай, Магілёўскай, Мінскай абласцей. Гэта тлумачыцца мерапрыемствам комплекснай баявой праверкі мабілізацыйнай гатоўнасці ўзброеных сілаў. Мінабароны просяць жыхароў і кіроўцаў транспарту быць уважлівымі пры перамяшчэнні ваеннай тэхнікі, каб пазбегнуць эксцэсаў. Расія не плануе размяшчаць ракеты ў Беларусі. Пасля выхаду ЗША з дамовы пра ракеты сярэдняй і блізкай далёкасці. Пра гэта паведаміў Міхаіл Бабіч, цяперашні амбасадар Расіі ў Беларусі. Ён жа спецпрадстаўнік прэзідэнта Расіі па гандлёва-эканамічным супрацоўніцтве. У размяшчэнні ракет на тэрыторыі Беларусі няма ваеннай неабходнасці, бо дзеючая канфігурацыя сумеснай ваеннай групоўкі і так вырашыць любыя ваенныя задачы, заявіў расійскі амбасадар. Генпракурор сёння выказаўся пра затрыманне гендырэктара Белома. Бывае і апраўдальны прысуд. Таму Александр Канюк не назваў артыкул, па якім затрыманы гендырэктар Белома Вячеслав Бурскі. Тым часам ягоныя абавязкі выконвае ягоны першы намеснік Александр Мароз. Трэці расіянін скончыў жыццё самагубствам, не жадаючы выязджаць з Беларусі. Больш падрабязна вы можете прачытаць пра гэтыя трагічныя выпадкі на euraradыё.fm. 68-гадовы жыхар Беларусі, ён жа грамадзянін Расіі Мікалай Дзмідзенка учыніў самагубства, і гэта трэці такі выпадак за апошнія 2 месяцы. Яго хацелі выдаліць, хаця ён нарадзіўся на Брагіншчыне, але доўга жыў у Расіі. У яго захаваўся пашпарт СССР. Euraradыё.fm. Вітаю, з вами ў студыі Роман Пратасевіч, і гэта сумесны стрым з Е-прамовай. Мы працягваем размаўляць пра сумна вядомы завод у Светлагорску, які атрушвае не толькі жыццё людзям, але і іх здароўе. З намі ў студыі Алена Маслюкова і Вадзім Болбас. І спыніліся мы на тым, якія выкіды ўсё ж такі адбываюцца і ў паветра, і ў воду. Але вось таксама я чуў пра тое, што і нават бачыў фотаздымак, дзе ўвогуле ідзе такі ружовы дым. І гэта выглядае так досыць страшна, шчыра кажучы, бо калі на горад ідзе ўвогуле ружовы дым, то з'яўляюцца пытанні, што гэта такое ўвогуле? Ну, я думаю, што хімік больш разбіраецца ў той справе, што гэта ў прынцыпе такое, але гэта не адзіночныя факты таго, што такое было. Жыхары Якімавай Слабады даволі часта кажуць, што назіраюць такую карціну. У прынцыпе, гэта вынік тэхналагічнага працэсу спальвання нізкаканцэнтраваных меркаптанаў. Там устаноўлена перад гэтай комінам, з якога вылетае гэты дым, устаноўлены спецыяльныя газавыя гарэлкі, якія падымаюць тэмпературу дзесьці пад 1000 градусаў, я дакладна не памятаю, і гэтыя вся арганіка павінна згараць да серністага газу, да СО2 і згараць да вады. Вось такія прадукты атрымаюцца пры спальванні меркаптанаў. І відаць, ці там парушаны тэмпературны рэжым, ці так пададзена на дапальванне гэтых меркаптанаў многа газу, што полымя паднялося да вусця трубы, з якой пасля ўсё выкідваецца ў атмасферу. Думаю, вот такім чынам я магу гэта патлумачыць. Добра, но ў любым выпадку ж павінны быць нейкія фільтры, нейкія прыродаахоўныя рэчы і гэтак далей, бо гэта ж хімічнае прадпрыемства. Там іх няма, ці наўпрост все гэта ігнаруюць? Не, усё гэта ёсць, але як яно эксплуатуецца, як яно працуе, якая якасць гэта абсталявання зманціравана кітайскімі спецыялістамі, мы сказаць не можам.
Нам у такія тэхнічныя дэталі нас не пасвячаюць, як кажуць. І таму бываюць вот такія рэчы. Бывае, што накрывае хваля паху, і бывае, што ціха адзін час нічога не пахне. Справа ў тым, што метілмеркаптан, ён газ цяжэйшы з паветра. Яго удзельная вага 1,7 от вагі атмасфернага паветра. Ён апускаецца ўніз і накрывае. Добра, яшчэ такое пытанне. Усе ж людзі адчуваюць і гэты пах. Я думаю, што шмат каму становіцца дрэнна, як вы самі казалі, але ці ёсць нейкі сапраўды супраціў сярод насельніцтва, ці ўсё ж такі большасць баіцца пра нешта казаць, і большасць баіцца неяк выказвацца, каб нашмат больш людзей ведала, што адбываецца. Насамрэч мушу сказаць, што нашае грамадства, на жаль, не дарасло да такога ўзроўню як бы еўрапейскай грамадзянскай супольнасці. У нас нейкая такая асаблівасць. Людзі баяцца сябе бараніць. Для гэтага ёсць пэўнае, скажам так, тлумачэнне, але мне, як чалавеку з такой грамадзянскай пазіцыі, гэта незразумела. Калі атручваюць тваё дзіця, калі атручваюць цябе, тваіх блізкіх, тваіх суседзяў, чаму ты не можаш сказаць і падаць свой голас? Вось такое адбылося ў Якімавай Слабадзе, і ў Светлагорску адзін раз у верасні мінулага года людзі выйшлі на флэшмоб. У горадзе жыве 68 000 чалавек, на флэшмобе было каля 200. Вы разумееце самі, так? Факт таго, што людзі выйшлі і не пабаяліся, гэта ўжо паказальнік таго, што пачалі задумвацца, так? Але пасля больш не атрымліваецца. Мы вось актывісты ладзім акцыю, у нядзелю выходзім, то снегавікоў мы там лепім, так? Маскі ему апранаем, каб улады зразумелі, чаму мы гэта робім. Таму што перыядычна накрывае, скажам так, хваля гэтага паху. Але з іншага боку я магу і таксама зразумець людзей. У нас цяжка з працай, маленькі горад, людзі баяцца, што не знойдуць гэтыя працы. І такім чынам сустракаюць на вуліцы незнаёмыя людзі, яны проста ведаюць у твар: ой, дзякуй вам вялікі за тое, што вы робіце, дзякуй вам, што вы нас бароніце. А некаторыя ўжо і з прэтэнзіямі: слухайце, учора вот тут ваняла, што вы зрабілі дзеля таго, каб не ваняла? Разумееце, з прэтэнзій. Так пытанне тады людзей: а вы што зрабілі дзеля таго, каб не ваняла? Я разумею, што ўсім хочацца хлеба, і на хлеба масла яшчэ, так, і калбаскі там пакласці, ці мяса. Але, выбачайце, тут ужо трэба думаць, на вагі вось пакласці. Ці табе хлеб з калбасой, ці табе здароўе, разумееце, і заробак. Мы для сябе, вось актывісты, вырашылі, што нам даражэй, у прынцыпе, нашае здароўе. Так? Што мы можам на роўных размаўляць з уладамі, мы імкнемся прымусіць іх размаўляць з намі на роўных. Дарэчы, нам сказалі, што начальнікі кажуць: вось, паехалі да міністра, можа, дзякуй Богу, з мёртвай точкі гэта куды-небудзь там кропачкі здвінецца, так? Так а што перашкаджае табе? Вось, асобе, якая займае дзяржаўную пасаду, якая фактычна робіць падлогі, якая фактычна парушае заканадаўства, калі яны не прызнаюцца пра тое, што адбываецца, калі яны не прадастаўляюць нам экалагічную інфармацыю, якая з'яўляецца ў нас адкрытай па нашым заканадаўстве. То есть прыродаахоўнае заканадаўства ёсць, і яно добрае, і жорстка даволі там, скажам, нарматывы пастаўленыя, і все, але яно не працуе. Вось над чым трэба працаваць. А запрацаваць заканадаўства можа прымусіць толькі грамадскасць. Сваёю масай, разумееце, не Маслюкова там і Болбас, а ў прынцыпе людзі. Слухайце, вось, калі ўжо пачалі размаўляць пра нейкія паперкі і дакументы, таксама чуў, што у самого прадпрыемства гэтага ёсць нейкія вялікія праблемы з афіцыйным функцыянаваннем па паперках. Па паперках яго няма, гэтага завода. І это, вось так і ёсць. Разумееце, каб паўстаў нейкі там завод А. Патрэбна яго зарэгістраваць элементарна ў БТІ, што гэта завод А, які выпускае прадукцыю АБ. Такой паперкі ў прыродзе няма. Дэ юрэ гэта будаўнічая пляцоўка кампаніі «Самс». Нам 17 студзеня з Мінпрыроды быў адказ, дзе адной фразай напісана: у дадзены момант аб'ект не ўведзены ў эксплуатацыю.
Аб'ект не ўведзены в эксплуатацыю. То есть, што за аб'ект, каму ён належыць гэты аб'ект, ці ён застаўся ў кітайцаў, якія з'ехалі, ці яго перадалі Беларусі. Грамадскасці пра гэта не паведамляецца. Мы не ведаем. Але тое, што ён не зарэгістраваны ў БТІ, што ў яго няма дакументаў пра тое, што гэта завод, То бок ён нават не зарэгістраваны. Ён не зарэгістраваны. І тады мне паўстае пытанне, хто з дзяржаўных асобаў увогуле павінен гэтым займацца. Яны вырабляюць нейкую пробную там цэлюлёзу, яны нават знайшлі сабе пакупнікоў на гэтую цэлюлёзу, яны прадаюць прадукцыю з завода, якога няма. Слухайце, это ўвогуле нейкі нонсенс, это незразумелая сітуацыя. Ну, добра, а калі нават завод не запушчаны і ўжо такія праблемы адбываюцца, то тут уже нават страшна ўявіць, што будзе, калі ён будзе працаваць на поўную моц. Абсалютна. Ну, няма даверу да кітайскай якасці, шчыра кажу, няма. То есть гэты праект першапачаткова каштаваў 860 мільёнаў кітайскіх грошаў. Ну, крэдыту. Так, не юаней, то ў далярах зразумелая справа. Да, конечно. Не бюджэтнае прадпрыемства. У выніку гэтае прадпрыемства абышлося ўжо з ухіленнем усіх гэтых недахопаў будаўніцтва больш за мільярд, гэта афіцыйна казаў старшыня Светлагорскага райвыканкама. Долараў. Да, долараў. Таму вы разумееце, чаму дзяржава адчапляецца. Я разумею яе таксама, гэтую дзяржаву, што такія грошы мы не можам пусціць па ветру, правільна? Але паўстае пытанне, чаму за мільярд даляраў прадпрыемства 1,5 года не можа запусціцца? Это грошы, прабачце, маі, вашы, спадара Вадзіма, кожнага беларуса, які жыве ў Беларусі. Да куды вы дзелі нашыя грошы? Мы ж будзем іх аддаваць, фактычна, так? А яны зрабілі цацку, якая, прабачце, ламаецца і не працуе, это пры тым, што яна яшчэ ні дня не працавала нармальна, на поўную магутнасць. А там ужо зараз кажуць людзі, якія працуюць, што і трубы дзіравыя становяцца, і праводка не зробленай, там шмат. Ну, слухайце, ну вось вы кажаце, што там чыноўнікі неяк стараюцца ўсё гэта адпіхнуць ад сабе, там ад людзей, штурхнуцца падалей, і ўсё такое. Але, яны ж таксама дыхаюць гэтым паветрам, яны гэтага не адчуваеце, што? Ведаеце што, калі вось такі быў моцны смурод, я патэлефанавала галоўнаму інжынеру завода і запыталася, дзе ваш дырэктар, я хочу з ім пагаварыць. І ён сказаў, што яго няма. Ну, я тады пажартавала, што, говорю, пайшоў панюхаць? Падыхаць свежым паветрам у горадзе? Он, разумееце, мы приносім вам выбачэнні, вось у нас тут непаладка атрымалася, там аварія, распавядае. Я говорю, паслухайце, нічога ж страшнага не адбылося. Я кажу, выбачайце, пры вашым заробку, пры вашым статусе, там, пасадзе, вы будете казаць тое, што вам кажуць, каб вы сказалі. І он на поўным сур'ёзе мне сказаў, я зато віншую вас, што вы настолькі свабодны чалавек, што вы можете гаварыць усё, што лічыце неабходным. Я говорю, калі вы не жартуеце, то я прымаю, так сказаць, тыя словы, якія вы сказалі, але вы, як службовая асоба, мусілі сказаць, так, гэты завод не будзе працаваць, таму што вось все складнікі паказваюць на тое, што ён не запрацуе. Можа, ёсць што дадаць там спадару Вадзіму да гэтай? Дадаць я магу вось што. Мяне абурае адносіны афіцыйных структураў да тых падзеяў, якія на гэтым заводзе адбываюцца. 19 студзеня сур'ёзная аварія. Я не магу сказаць, на якой стадыі тэхналагічнага працэсу. З ёмкасцяў, у якіх ачышчаецца вада сцёкавая перад скідаўлю, у раку Березіну плыве пена над ёмкасцю, над краем ёмкасці паўметровы пласт, на тэрыторыі плошчай каля 500 квадратных метраў пласт пены дасягае 1,5 метра. І ўсё гэта змываецца ў канал. І ўсё гэта ідзе ў раку Березіна. Што адказвае афіцыйныя структуры? Намеснік дырэктара запэўнівалі, што ніякіх шкодных рэчываў не скінута ў Березіну. Кіраўнік Светлагорскай раённай экалагічнай інспекцыі таксама кажа, што ніякіх шкодных выкідаў не было, а што ж было на самай справе, усё ціха. Усё маўчаць. Прэс-рэліз канцэрна Беллеспаперапрам, што не адбылося ніякіх выкідаў, усё гэта тое, што ёсць у інтэрнэце, тое, што ў СМІ незалежных, гэта, так бы мовіць, інсінуацыі пэўных асобаў і пэўных СМІ. А Светлагорская раённая газета «Светлагорскія навіны» дапісалася да таго,
што дала афіцыйную інфармацыю, што ў гэты дзень ніякіх шкодных выкідаў не назіралася. У той час, як інтэрнэт узарваўся здымкамі, фота і відэаздымкамі вось гэтай усёй карцінкі. Гэту карцінку я сёння паклаў на стол міністру. Фотаздымак. Вось, Алена Александровна показала ўсё гэта на фотаздымкі і відэаздымкі на тэлефоне. Ну, і тым не менш вось так. Тлумачыць, ну, там гэта быў зліў вады ліўневай, якая ўзнікла ад раставання снегу, ад дажджу. І При тэмпературы минус 8. Гэта ўсё пры тэмпературы ад 8 до 11 градусаў марозу. Смеху варта. Ну, варта. Ну, можа, нешта беларускія навукоўцы на тым заводзе придумалі новае, ну, хто ж ведае. Хто ж ведае, слухайце, ну, і такое пытанне, а што вось вы, ініцыятыўныя групы, іншыя светлагорцы збіраюцца ўсё ж такі рабіць, бо завод, я так разумею, што ўсё адно, і гэтае прадпрыемства рыхтуецца да паўнавартаснага запуска. Што далей? Ну, я могу сказать только одно, что мэта нашай групы не супрадзейнічаць таму, каб гэты завод не працаваў. Але нашая мэта дамагчыся ад кіраўніцтва канцэрна, ад кіраўніцтва завода, наладзіць гэты завод і працу на гэтым заводзе такім чынам, каб яно адпавядала еўрапейскім стандартам, каб яно адпавядала менавіта тым абяцанням, якія даваліся яшчэ ў 2012 годзе. А не кітайскім. А не кітайскім, як, дарэчы, было напісана. Па-першае, нам сказалі, што ў вас будзе пахнуць ружамі. Па-другое, нам сказалі, што ўсе будуць хадзіць у белых тапачках. Вось, ну, мы пакуль жартуюць людзі і кажуць, мы хутчэй будзем ляжаць у белых тапачках, чым хадзіць у выніку вось такога будаўніцтва. Ну і ў прынцыпе сказалі, што гэта высокія еўрапейскія тэхналогіі. Ну так, калі ласка, зрабіце нам высокія еўрапейскія тэхналогіі, каб завод, які стаіць у горадзе, даваў прыбытак Беларусі, каб мы зараблялі грошы, але пры гэтым людзі жылі здаровымі, шчаслівымі, бо яны маюць на гэтае права. Права на чыстае паветра. Ось, права на годнае жыццё. Ну, а вось за той час, што вы... Да, зараз. Што вы змагаецеся, таксама вось ці нешта змянілася? Думаю, што змянілася. Думаю, што найперш змянілася тое, як пачалася гэта кампанія, у вёску Якімова Слабада правялі нармальную пітную ваду. Это, мы можам лічыць гэта першым нашым дасягненнем разам з жыхарамі Слабады. Далей, цяпер гэтыя выкіды меркаптана здараюцца радзей, але мне не зразумела вось адно. Завод прынялі рашэнне будаваць і пачалі праектаваць у 2012 годзе. У акадэмічным томе пра вытворчасць цэлюлозы апісан метад гэтай вытворчасці, дзе меркаптанаў наогул не ўтвараецца. Чаму ў 2012 годзе не было пачаць праектаванне именно па гэтай тэхналогіі? Вось гэта мне не зразумела. І гэтае пытанне я сёння задаў міністру. Праўда, міністру прыродных ресурсаў гэта варта задаць кіраўніцтву канцэрна і старшыні савета міністраў. Чаму так адбылося? Ну, я так разумею, што ў бліжэйшы час адказы вы ўсё ж такі наўрад ці атрымаеце. Мы будем спадзявацца, што мы ўсё ж такі атрымаем пэўныя адказы. І да таго ж хочу сказаць, што калі б мы не распачалі нашу кампанію, хутчэй за ўсё, што людзі б атручваліся моўчкі у нашым рэгіёне і нічога б нікуды не рухалася. А так, ну, думаю, што пэўны плён ёсць ад нашай працы, і нас гэта, як бы сказаць, радуе. Зразумела, дзякуй вялікі, што прыйшлі сёння да нас, што распавялі пра гэтую сітуацыю. Безумоўна, будзем сачыць далей і за тым, што адбываецца, і за тым, як вы змагаецеся, усё ж такі нават не тое, што за сабе, а за здароўе людзей і суграмадзян. І, канешне ж, будзем сачыць за дзейнасцю гэтага завода. Дзякуй. З вамі ў эфіры працаваў я, журналіст Роман Пратасевіч, а таксама светлагорскія актывісты Алена Маслюкова і Вадзім Болбас. Всього найлепшага. Рухайся з намі. Єврорадіо.